Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сергея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. 1995 год быў адметны імкненнем Александра Лукашэнкі як мага цясней прывязаць Беларусь да Расіі. Паводле афіцыйных дадзеных Цэнтральнай выбарчай камісіі, на рэферэндуме, які Лукашенко правёў у траўні 95-го, 83% удзельнікаў выказаліся за эканамічную інтэграцыю з Расійскай Федэрацыі. Адразу пасля абвяшчэння вынікаў рэферэндуму Дзяржаўная дума Расіі, дзе больш складалі камуністы і жырыноўцы, прыняла заяву, у якой гаварылася, цытую: «З натхненнем успрынялі вынікі прамога народнага волевыяўлення 14 траўня 1995 году, якое пацвердзіла няўхільнае імкненне беларускага народа да яднання з Расіяй. Выказаная пазіцыя беларускага народа па пытаннях пра стасункі з Расіяй аб статусе рускай мовы і аб дзяржаўнай сімволіцы стала пераканаўчым сведчаннем глыбокага разумення карэнных інтарэсаў двух нашых брацкіх народаў». Канец цытавання. Незразумела было, чым жо так пагоні і чырвона-белы сцяг дакучалі расейцам. Беларускі народны фронт, які ў той час быў вядучай апазіцыйнай сілай, заявіў, што не прызнае вынікі гэтага рэферэндуму легітымнымі, але для Лукашэнкі гэта ўжо не мела ніякага істотнага значэння. Фармальна ён атрымаў права праводзіць палітыку інтэграцыі, а фактычна палітычнага, эканамічнага ды вайсковага аб'яднання Беларусі і Расіі. Але за 3 гады незалежнасці ўжо былі створаныя ўсе патрэбныя дзяржаўныя інстытуцыі, уключна з войскам і ўласнай грашовай сістэмай. Вярхоўны Савет 12-го склікання прыняў хай і не ідэальнае, але адрознае ад Расіі заканадаўства практычна ва ўсіх галінах, у тым ліку і ў галіне мытнай палітыкі, знешнеэканамічных сувязяў, і развярнуць гэта адразу на 180 градусаў у бок Масквы было няпростай задачай. Але, як казалі, няма такіх крэпасцяў, якія не маглі б узяць бальшавікі. Яшчэ ў жніўні 94-го, адразу пасля інаўгурацыі Лукашэнкі, была падрыхтаваная дамова з Расіяй, якая ставіла Беларусь у яшчэ большую эканамічную залежнасць ад Масквы. Адначасна імкліва пагаршаліся адносіны з Захадам. Разбуралася ўсё тое, што з такой цяжкасцю здабывалася ў 91-м, 92-м і ў 93-м годах. Але самая імклівая здача пазіцый пад Маскву адбывалася ў вайсковай сферы. У пачатку 95-го Лукашенко працягнуў арэнду Расіі вайсковых аб'ектаў у Вілейцы і ў Ганцевічах. Масква актывізавала ўцягванне Беларусі ў арбіту сваіх вайсковых інтарэсаў, скарыстоўваючы сістэму калектыўнай бяспекі СНД, да якой Беларусь далучылася яшчэ пры Кебічу-Жушкевічу ў 93-м годзе, нягледзячы на супраціў парламенцкай апазіцыі Беларускага народнага фронту. Лукашенко актыўна падтрымліваў інтэграцыю вайсковай сферы, хаця гэта і супярэчыла канстытуцыйнаму палажэнню пра нейтралітэт краіны. Вось што перадаваў на хвалях «Свабоды» ў кастрычніку 95-го Алесь Ліпай. Стрымліваючы свае патрыятычныя пачуцці, трэба прызнаць, што сапраўды апошнія знешнепалітычныя захады і заявы беларускага кіраўніцтва прынеслі вялікую шкоду іміджу краіны на міжнароднай арэне. Прыгадаем хаця б беспадстаўныя абвінавачванні ў адрас польскай салідарнасці і ЗША у датычнасці да арганізацыі страйку на менскім метрапалітэне. Ці нядаўнюю паездку Владзіміра Замяталіна у якасці адмысловага пасланніка беларускага прэзідэнта ў Ірак, краіну, якая з-за пануючага ў ёй рэжыму апынулася ў міжнароднай ізаляцыі. Асобная старонка гісторыі хваробы маладой беларускай знешняй палітыкі, супрацоўніцтва з міжнароднымі ваеннымі арганізацыямі ды выканання абавязкаў па скарачэнні ўзбраенняў. Памятныя яшчэ жарскасці вакол уцягвання Беларусі ў дагавор аб калектыўнай бяспецы краін садружнасці. Урэшце рэшт тое было зроблена. Іншая справа, што і гэтае дзіця СНД аказалася мёртванароджаным. З прыходам на пасаду прэзідэнта краіны Александра Лукашэнкі
Актуальнасць набыла тэма выканання Беларусю міжнародных дамоўленасцяў. Нягледзячы на дэкларацыі кіраўніцтва рэспублікі, міжнародная супольнасць зараз не вельмі нам давярае. Тая ж The Washington Times, нібы адказваючы на запэўніванні высокапастаўленых беларускіх ваенных аб тым, што напрыканцы 1996 году з тэрыторыі рэспублікі будуць вывезеныя апошнія ядзерныя ўзбраенні, гаворыць аб падазрэнні ў захаванні ад міжнароднага нагляду нейкай колькасці ракет СС-25. Адной з падстаў такога недаверу з'явілася раптоўнае прыпыненне год таму выканання Беларусю сваіх абавязкаў паводле дамовы аб звычайных узброеных сілах у Еўропе. Зараз, праўда, знішчэнне бронетэхнікі і ваенных самалётаў адноўлена, але тут на сцэну зноў выступае расійскі фактар. У чым жа выявіўся гэты расійскі фактар, пра які прыгадаваў Алесь Ліпай? У кастрычніку 95-го падчас сустрэчы з памочнікам генсека НАТО Гергартам фон Мольтке прэм'ер-міністр Беларусі Міхаіл Чыгір заявіў, што далейшы ўдзел Беларусі у натаўскай праграме партнерства дзеля міру магчымы толькі пры ўмове ўзгаднення пазіцыі пры непасрэдным удзеле Расійскай Федэрацыі. Пра гэта на хвалях свабоды распавядаў Олег Груздзіловіч. Пасля таго, як у пачатку вясны прэзідэнт Лукашенко ў Брюсселі паставіў свой подпіс пад праграмай партнёрства дзеля міру, супрацоўніцтва Беларусі і НАТО так і не набыло рысы трывалага працэсу. Таму візіт палітычнага памочніка генеральнага сакратара НАТО ў Менск і не мог стаць істотнай з'явай у знешнепалітычным жыцці Беларусі. Было бачна, што абодва бакі к гэтаму візіту паставіліся як к шараговаму мерапрыемству ў дзелавых календарах. Беларускі прэзідэнт падкрэслена не захацеў прымаць пасланца з Брюсселя і даручыў гэтую справу прэм'еру Чыгіру. Той правёў мерапрыемства хутка і сціпла, так што яно нават не набыло вялікай прэсы, бо на прэс-канферэнцыю з Мольтке не былі запрашоныя корэспандэнты свабодных выданняў. Са свайго боку Генрых фон Мольтке і не меў надзей на цёплы прыём. Ён падкрэсліў, што яго візіт – гэта разведка. Спроба, цытую, высветліць пазіцыі Беларусі адносна магчымасці пашырэння блока НАТО і супрацоўніцтва ў памерах вядомай праграмы аб партнёрстве. І што ж высветліў у Менску спадар фон Мольтке? Трэба заўважыць, што ў святле вераснёўскіх падзей у Босніі адмоўных заяў Расіі ў бок НАТО і падтрымцу, якую выказваў неаднаразова вайсковай палітыкі Расіі Лукашенка, на ніякія змены ў яго курсе разлічваць не даводзілася. Але потым, як мы ведаем, беларускі прэзідэнт беспаспяхова з'ездзіў у Сочы да Ельцына, раптам аднавіў знішчэнне танкаў, сустрэўся з амерыканскімі бізнесменамі. Карацей кажучы, у натаўскіх кіраўнікоў, магчыма, з'явіліся нейкія сумненні наконт цалкам праўсходняй арыентацыі беларускага прэзідэнта. І каб гэтыя сумненні праверыць, і быў накіраваны ў Менск фон Мольтке. Зараз можна казаць, што яго спасцігла расчараванне. Падчас размовы з беларускім прэм'ерам Міхаіл Чыгір неаднаразова заявіў, што Беларусь супраць плану пашырэння НАТО на ўсход, а адносна супрацоўніцтва ў рамках праграмы партнёрства дзеля міру была абвешчана такая вельмі складаная формула, цытую Чыгіра. Нашае з НАТО супрацоўніцтва магчыма толькі з умовай узгаднення пазіцыяў пры непасрэдным удзеле расійскага боку. Фармальна гэтыя словы можна перакласці нават так. Без удзелу прадстаўнікоў расійскага ўраду мы не бяромся нават размаўляць з вамі аб нейкім партнёрстве. Дыпламатычная мова, вядома ж, не такая катэгарычная, і ўсё ж зразумела, што пасля гэтай заявы натаўскае кіраўніцтва ўжо не мае аніякіх сумненняў адносна пэўнай залежнасці Менска ад Масквы ў вайскова-палітычных пытаннях. Таму наўрад ці след чакаць, што партнёрства паміж НАТО і Беларусю неяк актывізуецца. Беларускае кіраўніцтва канчаткова прышчапіла сябе да расійскай вайсковай машыны, і ўспрымаць яго як самастойную частку ў Брюсселі ўжо, відаць, не будуць. Такім чынам, прэм'ер-міністр Беларусі Міхаіл Чыгір фактычна канстатаваў разварот краіны ад Еўропы ў бок Масквы.
Як гэта не падасца дзіўным, але беларускія генералы ў кастрычніку 95-го былі настроеныя менш прамаскоўскі, чым прэм'ер-міністр Чыгір. Вось што паведамляў Алесь Лепай. Наши высокопоставленные военные, у адрозненне от премьера, однозначно заявили, что кіраўніцтва республики лічыць необходным развивать супрацоўніцтва з НАТО у рамках программы партнерства дзеля миру. Однако это только декларации. Калі ж меркаваць по паводзінах беларускіх вышэйшых уладаў, то можна гаварыць аб дзвюх тэндэнцыях. Па-першае, занепакоенасць кіраўніцтва краіны пашырэннем паўночна-атлантычнага блоку на ўсход гэтак жа відавочная, як і повязь той заклапочанасці з адпаведнымі настроямі ў генералітэце расійскіх узброеных сіл. Прычым гэтае пачуццё не зусім усвядомленае, бо папросту існуе блытаніна з тым, хто на самой справе з'яўляецца віноўнікам занепакоенасці. Як резонно заўважыў спадар Хансен, не НАТО жадае пашырацца на ўсход, а некаторыя ўсходнееўрапейскія краіны хочуць уступіць у паўночна-атлантычны альянс. Другая тэндэнцыя тычыцца ідучай зараз прапрацоўкі пытання аб аднаўленні на постсавецкай прасторы нейкай супрацьвагі блоку НАТО. Сістэма калектыўнай бяспекі краін СНД у гэтым сэнсе, яшчэ раз паўтаруся, не апраўдала спадзяванняў, ускладзеных было на яе генераламі і палітыкамі. Менавіта як спробны шар варта разглядаць нядаўнія заявы і беларускага прэзідэнта і некаторых расійскіх кіраўнікоў аб магчымасці стварэння такой супрацьвагі на базе некаторых краін былога Савецкага Саюзу. Ад рэакцыі дзяржаў удзельніц НАТО і будзе залежаць, ці з'явіцца такая супрацьвага. А Лукашенко ў тыя дні знаходзіўся ў Нью-Йорку, і беларуская дыяспара наладзіла пікет. Рэпартаж рабіў Сяржук Сокалаў-Воюш. Прэзідэнт Лукашенко ў Нью-Йорку. Вы не паверыце, але на дарозе ў аэрапорт Кеннеді няма аўтаматчыкаў. З кватэраў, адкуль відаць вокны прэзідэнта, не выселеныя людзі, а будынак беларускай місіі пры Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў не абнесены жалезабетоннай сцяной. Ніхто не прагне крыві нікому непатрэбнага прэзідэнта. 3000 агентаў ФБР і сакрэтнай службы Злучаных Штатаў Амерыкі закліканыя ахоўваць бяспеку удзельнікаў святкавання 50-годдзя Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, больш заклапочаныя аховай Ясіра Арафата, Іцхака Рабіна, Хосні Мубарыка, Ламіна Зеруаля і Жака Шырака. Прынамсі так паведамляюць заходнія сродкі масавай інфармацыі. Што ж тычыцца Александра Лукашэнкі, то самай небяспечнай пагрозай яму сталася мірная дэманстрацыя пратэсту, арганізаваная тузінам беларускіх арганізацыяў Злучаных Штатаў і Канады. Блізу 200 асобаў, якія занялі адведзеную прастору на 47-й вуліцы Нью-Йорку, трымалі ў руках бела-чырвона-белыя сцягі і плакаты, на якіх было напісана: Лукашенко – калега Фідэля Кастра і Саддама Хусейна. Не царызму ў Еўропе. Серб і молат значыць Лукашенко, Лукашенко значыць свастыка. Многія трымалі ў руках перакрэсленыя партрэты прэзідэнта Беларусі, а на адным з плакатаў Александр Рыгорович у выглядзе кіраванай рукой Масквы марыянеткі у чырвона-зялёнай кашульцы мерыўся пацэліць з лука ў балён з амерыканскімі спартоўцамі. У шэрагах дэманстрантаў былі не толькі беларусы. Прынамсі, мне выпала пачуць тут і ўкраінскую, і расейскую мовы. Колькі асобаў мелі на галовах жыдоўскія ярмолкі. А на хвілю, улучыўшыся ў дэманстрацыю кубінец, сказаў па-гішпанску, што падзяляе пагляды беларусаў і таксама пратэстуе супраць беларускага камуністычнага дыктатара. Не магу не згадаць і таго, што ў антылукашэнкаўскай дэманстрацыі бралі ўдзел і дзеці. Усе яны, хто ў беларускіх строях, а хто проста з бела-чырвона-белымі стужачкамі на галовах, трымалі ў руках бел-чырвона-белыя сцягі, разам з дарослымі спявалі «Мы выйдзем шчыльнымі радамі» і разам з імі скандавалі «Не Лукашэнку, не камуністычнай дыктатуры, жыве Беларусь». Раз-пораз перад дэманстрантамі паўставала постаць таго ці іншага прамоўцы. Іхныя выступы я папрасіў падсумаваць ведамага беларускага дзеяча на эміграцыі доктара Вітаўта Кіпеля. Основная мета
нашей сборки выказать три такие моменты. Первое. Мы протестуем супраць Лукашенко и ягонай команды, ягонага ураду у политицы, якую он проводит по знищенню белорусской державности. Мы протестуем супраць ягонага завихання перед Москвой. Мы протестуем супраць ягоных выказыванняў супраць беларускай мовы. Мы протестуем так само супраць ягонага погляду на Беларусь. Он ее ненавидит. Это первое. Другое. Мы апеллюем до белорусского народу, что процесс демократичный у ихних руках. Калі помылились раз, калі помылились два, выбираючи человека ворожего до белорусской нации, яны могут это поправить. Мы, как белорусы вольного света, апеллюем до народу, калі ласка, будьте разумными у наступных выборах. И третье, мы заявляем, что наша политичная деятельность начинается. Но мы бачим, что это урад не демократичный, диктатура начинается, диктатор Лукашенко становится на пьедестал. Таким порядком мы не можем сходиться с этим усим, и тому мы будем вести политичную деятельность так, как и навелась у часы перед обвешчанием белорусской незалежности. Падчас згаданай дэманстрацыі кааліцыя ў абарону дэмакратыі і правоў чалавека ў Беларусі прыняла адмысловую заяву, якую падпісалі Беларускі кангрэсавы камітэт Амерыкі, Беларускі інстытут навукі і мастацтваў, арганізацыі ветэранаў, моладзі ды іншыя. Рэспубліка Беларусь пад кіраўніцтвам прэзідэнта Лукашэнкі, чытаем у заяве, паступова апускаецца ў прорву беднаты і прыгнёту. Прэзідэнт Лукашенко і ягоная каманда парушаюць Канстытуцыю краіны, ігнаруюць заканадаўчы орган, адкідаюць рашэнні Канстытуцыйнага суду і топчуць дэмакратычныя свабоды і правы чалавека. У заяве ў прыватнасці адзначаецца збіццё дэпутатаў Верхоўнага Савету, пазбаўленне пасадаў шэрагу рэдактараў і забарону на друк апазіцыйных газетаў і тэлевізійных праграмаў, забарону свабодных прафсаюзаў, збіццё амерыканскіх паветраных шароў, антырынкавы накірунак палітыкі і гэтак далей. Заява заканчваецца словамі: «Мы хочам нагадаць кожнаму, што Беларусь ляжыць паміж Масквой і Берлінам, паміж усходняй і заходняй Еўропай, і развіццё падзеяў у Беларусі павінна быць прадметам заклапочанасці сусветнай грамадскасці, калі яна хоча пазбегнуць канфрантацыі паміж усходам і захадам». Такім чынам, адзін з лідараў беларускай дыяспары абвясціў пра аднаўленне палітычнай дзейнасці дыяспары. І наперадзе была актывізацыя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі як прадстаўніка ідэалаў акту 25 сакавіка. А яшчэ праз некалькі месяцаў, у весну 96-го, супраць аб'яднання Беларусі і Расіі выступілі ўжо не дзесяткі беларусаў жыхароў Нью-Йорку, а выйшлі на вуліцы Менску дзесяткі тысячаў беларусаў. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Александрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі.